Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфір навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Новабранцы Міншчыны прынялі ваенную прысягу. Урачысты рытуал прайшоў у сімвалічным месцы на кургане славы. Тыдзень бяспекі на водах пачаўся ў Беларусі 17 мая. У краіне з пачатку гэтага года патанулі 56 чалавек, з іх 8 непаўналетніх. Пра гэта паведамілі падчас круглага стала ў доме прэсы. Міс Маладзечна. Галоўную прыгажуню горада выбралі падчас фінальнага шоу у Палацы культуры. Новабранцы Міншчыны 14 мая прынялі ваенную прысягу. Урачысты рытуал прайшоў у сімвалічным месцы на кургане славы. Прысутнічалі не толькі баявыя таварышы хлопцаў, іх камандзіры, але таксама блізкія і родныя новабранцаў. Процент годности увеличился, юноши готовят себя к службе в армии, все желают. Как правило, наибольшей популярностью пользуются войска, где молодой человек может проявить свои лучшие качества. Это силы специальных операций нашей бригады, Минская военная комендатура рота почетного караула, воинские части Министерства внутренних дел, Государственного пограничного комитета. Усяго до конца мая ў строй стане 1000 юнакоў з Мінскай вобласці. Яны будуць праходзіць службу ў сілах спецыяльных аперацый, сухапутных і ўнутраных войсках, военно-паветраных силах. Я иду в Минскую военную комендатуру, в роту почетного караула. Только положительные эмоции, так как это считается элитное подразделение, служба считается почетной. Я иду в спецназ Марина Горка. Дальнейшие планы, как-то продвигаться по службе, а потом вернусь в свой родной город и буду работать по профессии. Аб выплаце заработнай платы ў канверце можна паведаміць онлайн на сайце Камітэта дзяржаўнага кантролю. Грамадзяне, якія сутыкнуліся з праблемай шэрай зарплаты, могуць запоўніць спецыяльную форму. Неабходна ўказаць арганізацыю месцазнаходжання прадпрыемства або месца жыхарства індывідуальнага прадпрымальніка. Інфармацыя прадастаўляецца ананімна і без рэгістрацыі. Прадстаўнікі кантрольнага ведомства правераць усе паведамленні і, калі факты пацвердзяцца, прымуць меры ў адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам. Як адзначылі ў Камітэце дзяржкантролю, для работнікаў атрыманне шэрай зарплаты азначае складанасці ў афармленні банкаўскіх крэдытаў, адсутнасць сацыяльных гарантый, звязаных з навучаннем, з нараджэннем дзіцяці таксама мінімальны памер пенсіі. Тыдзень бяспекі на водах пачаўся ў Беларусі 17 мая. У краіне з пачатку гэтага года патанулі 56 чалавек, з іх 8 непаўналетніх. Пра гэта паведамілі падчас круглага стала ў прэс-цэнтры Белта. Асноўнай прычынай гібелі людзей на вадзе з'яўляецца парушэнне правілаў асабістай бяспекі і пакіданне дзяцей без нагляду. За 5 месяцаў супрацоўнікі таварыства ратавання на водах вынеслі папярэджанне больш чым 8500 грамадзян. Выратаваны 66 чалавек. У кожнай дашкольнай і школьнай установе праводзіцца інфармацыйна-прафілактычная работа, але асноўная адказнасць за здароўе і жыццё дзяцей складаецца на іх бацькоў. Из года в год мы говорим об одном и том же, что не оставляйте детей возле водных объектов без присмотра. Несмотря на это, мы имеем статистику не очень хорошую. То есть увеличение. Хочется сказать, напомнить родителям, что 159 статья Уголовного кодекса оставление детей в опасности никто не отменял. Но пугать Уголовным кодексом не стоит. Это надо осознать каждому родителю о том, что возможно отвлечение до 3-5 минут на мгновение может привести к безвозвратной трагедии. А именно не оставляйте детей без присмотра возле водных объектов. Даже визуализация ребенка, она не гарантирует стопроцентный положительный исход того, что ребенок войдет и выйдет. Не надо ссылаться на то, что нет времени, кто-то виноват. Самоутешение, оно никому не надо. То есть я хочу попросить родителей, берегите себя и обязательно следите за своими детьми. Дошкольного, младшего школьного возраста. И вода принесет вам только удачу и спокойствие. Напярэдадні купальнага сезону Маладзечынскі райвыканкам вызначыў пералік месцаў, дзе дазволена купанне. Гэта вадаём Удранка паблізу Радашковічаў, вадаёмы ў аграгарадку Беразінская і на тэрыторыі санаторыя Сасновы Бор. На двух з іх функцыянуюць пасты ратавальнікаў. А тых, хто адпачываў у здраўленчым цэнтры Алесі, змогуць купацца ў вадаёме на тэрыторыі Здраўніцы. В период купального сезона еженедельно будут проводиться рейды на водоемы района с сотрудниками Молодеченского районного отдела внутренних дел, городотдела по чрезвычайным ситуациям, работниками ОСВОД,
Центром гигиены и эпидемиологии, работниками управления образования Молодеченского райисполкома с целью недопущения гибели людей на воде. Естественно, как и в прошедшем, так и в этом году вся наша работа будет направлена в первую очередь на профилактические меры недопущения гибели людей. Однако хочу сказать, статистика, она вещь упрямая. Только в прошлом году от утопления мы потеряли 5 жителей нашего района. И в этом году уже имеем 2 факта утопления в период подлетной ловли рыбы. Міліцыя таксама ўзяла пад узмоцнены кантроль месцы масавага адпачынку. Галоўная задача – прафілактыка правапарушэнняў, забеспячэнне правапарадку і дарожнай бяспекі. Асаблівую увагу нададуць спыненню фактаў распіцця спіртных напояў, распальвання вогнішчаў і пакідання смецця, а таксама пытаннем захаванасці асабістай маёмасці адпачываючых. Упор зробіць і на паркоўку транспартных сродкаў у неналежных месцах на зялёнай зоне. Нагадаю, за распіццё спіртных напояў ці з'яўленне ў п'яным выглядзе ў грамадскім месцы парушальніку пагражае штраф у памеры да 15 базавых велічынь, адміністрацыйны арышт або грамадскія работы. Аматараў распаліць вогнішча ў забароненым месцы таксама чакае пакаранне рублём. Максімальны памер штрафу – 20 базавых велічынь. 16 мая ва ўсім свеце ўспаміналі людзей, якія памерлі ад СНІДу. У многіх краінах, у тым ліку ў Беларусі, 3-я нядзеля мая стала днём памяці ахвяр гэтай хваробы. У гэтым годзе ён прайшоў пад дэвізам «Жыць, вучыцца, любіць». Больш за 40 мільёнаў чалавек у свеце жывуць з ВІЧ. Паводле ацэнкі экспертаў, ВІЧ-інфекцыя займае 5-е месца па прычынах смяротнасці. У Беларусі жывуць больш за 23 тысячы ВІЧ-станоўчых людзей. У Младзечынскім раёне зарэгістравана 126 выпадкаў, 20 чалавек памерлі. Амаль 60% хворых – мужчыны. День памяти – это еще одна возможность показать реальную близость проблемы и напомнить, что для защиты от ВИЧ-инфекции необходимо соблюдать несложные правила безопасного поведения и своевременно пройти обследование на ВИЧ. Сегодня мы знаем, что благодаря появившимся возможностям антиретровирусной терапии с ВИЧ-инфекцией можно сохранить качество жизни при условии соблюдения рекомендаций врачей и правил безопасного поведения. В связи с этим сегодня звучит призыв пройти тестирование либо самотестирование на ВИЧ. Важно помнить, что если человек даже и не является представителем ключевой группы населения, это люди, употребляющие инъекционные наркотики, секс-работники и мужчины, имеющие секс с мужчинами, он по тем или иным причинам может являться ВИЧ-инфицированным и долгое время даже не подозревать об этом. Своевременное выявление ВИЧ-инфекции дает возможность жить полноценной жизнью, работать, создавать семью. Знать, есть ли у человека ВИЧ, можно только одним способом – пройти тестирование на ВИЧ. Определить по внешнему виду, инфицирован человек или нет, невозможно. Каждый человек может внести свой вклад в дело борьбы с ВИЧ-инфекцией. Уберечь себя и своих близких, пройдя своевременное бесплатное тестирование на ВИЧ. У Мінадукацыі распавялі, як будуць праходзіць выпускныя і экзамены. Так усе мерапрыемствы будуць праводзіцца згодна з усімі рэкамендацыямі Міністэрства аховы здароўя. Выпускнікі, іх бацькі і настаўнікі павінны выконваць масачны рэжым, дыстанцыю не дапускаць у адным памяшканні вялікай колькасці людзей. Можна паклікаць на свята 2 і больш чалавек ад аднаго выпускніка. Што тычыцца выпускнога вечара, то кожная установа самастойна вырашае, як яго правесці. Застолле не забараняецца. Што тычыцца экзаменаў, то ў 9 і 11 класах яны будуць праходзіць з 1 па 9 чэрвеня. Выпускныя вечары рэкамендуецца правесці на наступны дзень, 10 чэрвеня. Згодна з традыцыяй будзе абмежаваны продаж алкагольных напояў. Тэатральныя замалёўкі. Пад такой назвай адчынілася выстава ў Мінскім абласным краязнаўчым музеі. Своеасаблівым чынам супрацоўнікі вырашылі павіншаваць драматычны тэатр з 30-годдзем. Экспазіцыя невялікая, але тым не менш цікавая. Тут можна пабачыць гістарычныя дакументы, афішы, касцюмы і дэкарацыі, якія выкарыстоўваліся ў розных спектаклях. Прасачыць этап развіцця тэатра ў Маладзечынскім рэгіёне. Наш театр гордится своим очень богатым репертуаром. Но сегодня хочется упомянуть спектакль, с которого, по сути, начинался Минский областной драматический театр как профессиональный. Это спектакль «Комедия». Этот спектакль идет в театре практически 30 лет. Актеры, которые играют сегодня, играют уже более 15 лет. Конечно, вначале состав менялся, но он устоялся, и актеры играют до сих пор.
Этот спектакль сыгран уже около 300 раз. Интересно, что каждый раз, когда играет черт на сцене, он что-то придумывает новое. И есть любители, которые каждый год приходят именно на этот спектакль в ожидании узнать, чем же удивит черт на этот раз. Шматлікія іншыя цікавыя факты можна даведацца, наведаўшы экспазіцыю. Таксама ў межах выставы супрацоўнікі музея падрыхтавалі тэатральны квест і майстар-класы па вырабу масак і дэкарацый. Зазірнуць за кулісы і далучыцца да тэатральнай культуры магчыма да 27 чэрвеня. Светлыя прамені. У Палацы культуры гораду Маладзеж адбылася прэзентацыя новай кнігі Александра Хазяніна. Александр Хазянін практычна ўсё жыццё аддаў журналістыцы. Шмат год узначальваў маладзечанскую газету. З вершамі і апавяданнямі выступаў на старонках раённага друку, яшчэ будучы школьнікам. Аўтар кніг прозы сярод добрых людзей і скарбонка мудрасці. І вось праз пэўны час выйшла ў свет новае выданне. Александр Хазянін піша пра людзей, якіх узвышае праца, якія сваімі рукамі і талентам упрыгожваюць нашу зямлю, хто адданы ёй душой і сэрцам. У кнізе змешчаны і літаратурна-крытычныя артыкулы пра творчасць паэтаў, празаікаў беларускай літаратуры, краязнаўцаў. У журналісцкіх блакнотах шмат захавалася цікавых фактаў пра сустрэчы са знакамітымі землякамі. Я тут сустракаўся з доктором гістарычных навук Геннадіем Александровичем Кахановскім. Я тут заўсёды, калі ішоў ад маці на электрычку Леонтьевич Путырскі, он таксама заходзіў у редакцыю, мы ездзім часто размовы, не завсёды, так сказать, для газеты это было, а размова, так сказать, так часто і зауважена, занотовував у свої блокноти, або просто там где-то на календарі записав, а потім, як кажуть, набиралося на цілий добрий нарис такий. На прэзентацыі зборніка ўсе аматары літаратуры змаглі задаць самыя розныя пытанні аўтару, пачуць шчырыя адказы з першых вуснаў, а таксама атрымаць задавальненне ад канцэртных нумароў у выкананні выкладчыцы музкаледжа Галіны Баян-Ключнікавай і Народнага клубнага аб'яднання ветэранаў вайны і працы «Адпачынак Палаца культуры», удзельнікам якога не першы год з'яўляецца і Александр Хазянін. Таленавіты чалавек, ён сапраўды таленавіты ў многім. Вясновыя этюды. У самым разгары вясна. Адна з самых цудоўных пор года, калі прачынаецца ад сну прырода. Усё вакол расцвітае, адкрываецца ўсяму новаму. Пара, калі хочацца толькі усміхацца, тварыць і мець задавальненне творчага працэсу. Выхаванцы народнай студыі выяўленчага мастацтва «Чароўная палітра» дзіцячага цэнтра культуры «Расток» горада Маладзежна не засталіся абыякавымі да прыгажосці вясновай прыроды. Юныя мастакі пастараліся перадаць фарбы вясны ў сваіх малюнках. Работы выкананы ў розных тэхніках – акварэль, гуаш, аловак. У выніку атрымалася яркая экспазіцыя «Вясновыя этюды», якая дорыць наведвальнікам светлы настрой. Выстава будзе доўжыцца да канца мая. Міс Маладзежна. Галоўную прыгажуню горада выбралі падчас фінальнага шоу «Палацы культуры». За тытул змагаліся 9 удзельніц. Фіналу папярэднічала доўгая падрыхтоўка. На працягу некалькіх тыдняў канкурсанткі займаліся харэаграфіяй, дэфіле, наведвалі майстар-класы. Падрабязнасці ў нашым рэпартажы. За кулісамі хвалююцца дзяўчаты. Апошні прыгатаванні, выхад на сцэну, дзе прыгажун чакае поўная зала. Высокія абцасы, бліскучыя сукенкі, святочны мэйк-ап і стыльныя прычоскі. За карону міс Маладзежна змагаюцца 9 прэтэндэнтак. На працягу ўсяго часу падрыхтоўкі з імі працавалі рэжысёры, харэографы. Яны прымалі ўдзел у майстар-класах, з імі займаліся ў спартыўных установах. І неабходна адзначыць, што за такі працяглы час, безумоўна, што ім давялося шмат чаго даведацца, і гэта ім прыгодзіцца ў іх жыцці. Я познакомилась с классными девочками, мы со всеми подружились, мы со всеми классно проводили время. Помимо этого мы еще научились дефилировать. Я не ходила никогда, меня научили здесь. Я благодарна преподавателям, которые уделяли нам время. Працу педагогаў было бачна на сцэне. Першы этап самага прыгожага конкурсу – дэфіле ў коктейльных сукенках. Паказаць сябе, паспрабаваць свае сілы, раскрыцца і праявіць таленты. Такая магчымасць была прадстаўлена кожнай дзяўчыне. Очень сегодня было волнительно, конечно же, переживала, но все опасения просто позади. Просто кайфуем, получаем удовольствие. Надеюсь, что все получится.
Пакуль конкурсантки дэманстравалі свае вобразы, журы ацэньвала маладзечанак. Свой выбор зрабілі і многія гледачы. Конкурсантки понравились, конечно. Я болею за номер 8 Елизабет Шульгину-Щербан. Здорово. Отличные, красивые девушки. Очень понравилось. Мне понравился номер 9. Очень красивая девушка. Талантливая. Прывабнасць, рост не ніжэй за 174 сантиметры, узрост ад 18 до 24 гадоў, не мець мужа і дзяцей. Стандартнае патрабаванне да будучай міс. Аднак камісія звяртала ўвагу яшчэ на густ, уменне трымацца на сцэне і творчая дадзеная прыгажунь. Абавязковы этап конкурсу дэфіле ў купальніках. Зал сустракае маладзечанак авацыямі. Сярод прэтэндэнтак на званне галоўнай прыгажуні горада ёсць дзяўчаты, якія займаюцца ў мадэльных агентствах. Для некаторых жа ўсё ўпершыню. Думаю, что все девочки достойны победы. Но конкуренции не чувствуется. Сейчас будет выход в вечерних платьях. Уже я не волнуюсь. Вот. Я думаю, что все пройдет хорошо. Выход у вячэрніх сукенках, наступны этап эстэтычнага спаборніцтва і апошні шанец скарыць журы. Сярод прыгажунь ёсць студэнткі, педагогі, харэографы, спецыялісты розных сфер, яркія, харызматычныя і упэўненыя ў сабе. Был последний этап конкурса, вечернее платье. Правда, оказалось, что все в итоге в каких-то свадебных. Вот. Хорошо себя чувствую, надеюсь, что каждая девочка заслуживает быть мисской. Спасибо, что подарили возможность почувствовать себя принцессами настоящими. Зал затихае ў чаканні, настае самы напружаны момант, журы выдаляецца для прыняцця рашэння. Выбор зрабіць складана, але номінацыі і ўзнагароды атрымаюць усе удзельніцы. У камісіі прафесіяналы розных накірункаў, якія ацэньваюць конкурсантак усебакова. Я работаю фотографом. Если смотреть с профессиональной точки зрения, хочется отметить Головчиц Татьяну. Очень красивая девушка, улыбчивая, обращает на себя внимание. Міс спорт, фото, талент, зачараванне, грацыя. Усяго 9 номінацый. Карону міс маладзечны 2021 атрымала Діяна Кулік. Дзяўчыне 19 гадоў, яна будзе ратаваць жыцці людзей. Зараз прыгажуня вучыцца ў медыцынскім каледжы. Мадэлінгам займаецца з 10 гадоў. Сегодня в зале меня поддерживала мама, бабушка, родные, подруги, одногруппники, парень. Было неожиданно, волнительно очень, особенно когда награждали всех, а ты стоишь до последнего и не знаешь, кем ты станешь. Но когда все уходят, уже такое облегчение. Очень приятно. Атмосфера очень теплая, девчонки очень все добрые. Правда, готовились очень долго, но при этом все пролетело настолько быстро, что даже не замечаешь все эти вот моменты. И сейчас всем очень сложно расставаться с друг другом. Но я все равно очень рада. Мы еще не раз встретимся с ними. На гэтым выпрабаванні для маладзечанак не завершаны. Дзяўчаты прадставяць рэгіён на абласным конкурсе «Міс Міншчына» і на рэспубліканскім кастынгу «Міс Беларусь». Шанец на перамогу ёсць у кожнай. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ. Маладзечны 2021. 20-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі урачыста адкрые канцэрт «Талака», прысвечаны творчасці класіка беларускай літаратуры Владзіміра Караткевіча і генія беларускай песні Ігара Паліводы. На сцэну выйдуць салісты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, нацыянальна-акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі, пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі, лаўрэата дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, лаўрэата прэміі саюзнай дзяржавы прафесара Михаіла Фінберга. Падчас канцэрта адбудзецца ўрачыстая цырымонія ўзнагароджвання лаўрэатаў нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Падарункам для гледачоў дзень адкрыцця фестывалю стане вячэрні салют, які расквеціць маладзечанскае неба яркімі святочнымі фарбамі. Адкрыццё музычнага форуму адбудзецца 11 чэрвеня на сцэне летняга амфітэатра. Пачуў салаўя адзнач на карце. Грамадская арганізацыя «Ахова птушак бацькаўшчыны» прапануе адзначыць месцы пражывання салаўёў на онлайн-карце. Дзякуючы гэтаму кожны зможа даведацца, дзе паблізу можна паслухаць салаўіныя спевы. Адзначыць месца можна на інтэрактыўнай карце, размешчанай на сайце арганізацыі «Ахова птушак бацькаўшчыны». Ужо дадзена больш за 200 кропак. У мінулым годзе такіх месцаў на салаўінай карце было 638, прычым больш за ўсё ў Мінску, Мінскай і Брэсцкай абласцях. Як расказалі арнітолагі, салаўі спяваюць на працягу мая і ў пачатку чэрвеня, а значыць, жадаючым пачуць салаўіны канцэрт варта паспяшацца. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Нагадаю, інфармацыя на тэлеканале МКТБ стала яшчэ больш. Глядзіце экспрэс-навіны кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін.
Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы УКонтакце, Аднакласніках і Instagram, а таксама у тэлеграм-канале МКТБ. А з вами развітваюсь, усяго добрага і да сустрэчы.